На ўсялякі пажарны. Ратаўнікі Віцебскай і Гомельскай абласцей змагаліся на віцебскай штурмоўцы. Турнір, у якім прынялі ўдзел больш за 70 чалавек, прымеркавалі да 80годдзя пажарна-ратавальнага спорту. Ці атрымалася барацьба за чэмпіёнскі тытул па-сапраўднаму гарачай, ведаюць нашы карэспандэнты. На гэтых спаборніцтвах ратаўнікі робяць тое ж, што і на службе. Толькі за кожным рухам сочаць суддзі, а лік вядзе секундамер. Две каманды з Віцебска па адной з Оршы, Новаполацкай і Гомельскай вобласці. Усяго больш за 70 спортсменаў, ад школьнікаў да ветэранаў службы. На этих соревнованиях хотели мы собрать в первую очередь ветеранов, ветеранов органов подразделений по чрезвычайным ситуациям, ветеранов спорта, чтобы те, кто когда-то внес свой вклад в развитие спорта, популяризацию, между собой пообщались, посмотрели, куда движется спорт сегодня, кто пришел на их место. Дружеский турнир для того, чтобы все получили удовольствие. Дыстанцыю праходзіць па 2 чалавекі. Каб стаць лепшым, трэба паказаць спрыт гімнаста, хуткасць лёгкаатлета і сілу штангіста. Пра тое, што з агнём жарты дрэнныя, ведаюць і суддзі, і спартсмены. Для Владимира Дадзеркіна удзел у турніры двойная адказнасць. Медаль чэмпіёна свету абавязвае. Спорт тяжелый. Здесь, как говорится, надо и ловкость, и храбрость, и сила. Тренируемся мы каждый день. Сборы сборной Республики Беларусь проходят ежемесячно в Минске. Ну, конечно, хотелось бы выступить хорошо и показать, что все-таки не зря чемпион мира. Удзельнікі на старт, стрэл у паветра, усё як у вялікім спорце. Толькі ў руках атлетаў штурмавыя лесвіцы. У вокных гмахаў па такіх не забрацца, але на 3-й паверх вучэбнай вежы ўзлятаюць лёгка. Барацьба за долі секунды, як на рэальным пажары. З адной толькі розніцай. Тут вырашаецца лёс узнагарод, там чалавека. Пожарно-спасательный спорт, он профессиональный. Он идет вместе с профессией, или профессия идет вместе с ним. Еще в 19 веке уже были фотографии, определенные исторические высказывания и факты. То, что тогда уже бегали по штурмовке в Витебске. Сколько лет пожарной службе, столько лет этому и спорту, и так можно сказать, выразиться. И я думаю, что на сегодняшний день элементы пожарного спорта – это элементы боевой работы. Той, которой встречаемся мы, работая на пожарах, спасая людей, спасая имущество. Упершыню турнір «Віцебская штурмоўка» ладзіўся год таму ў рамках святкавання 20годдзя стварэння пажарнага аварыйна-выратавальнага атрада «Віцязь». У агульнакамандным заліку тады перамаглі юбіляры. Сёлета рэноме фаварыта «Віцязі» пацвердзілі. Залатыя медалі застаюцца ў горадзе над Дзвіной. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін. Навіны Віцебск.